У Витебску запрацуе першы ў вобласці цэнтр па абслугоўванні плацельшчыкаў. Ён закліканы павысіць інфармацыйна-тлумачальную кансультацыйную работу з насельніцтвам. Падатковыя органы зараз актыўна працуюць над удасканаленнем электронных сервісаў. На сённяшні дзень каля 25 тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў і суб'ектаў гаспадарання ажыццяўляюць плацяжы ў электронным выглядзе. Больш за 35 тысяч фізічных асоб падключаны да сервісу асабісты кабінет. Як гэта можа адбіцца на падатковых паступленнях у бюджэт, высвятляла Інна Кірыенкава. Не столькі жорсткі кантроль, колькі дапамога і стварэнне камфортных умоў для выканання падатковых абавязацельстваў. Падатковыя органы пастаянна ўдасканальваюць сваю дзейнасць. Вось уже год актыўна развіваюць электронныя сервисы для своих плательщиков. Электронное взаимодействие позволяет нашим плательщикам самостоятельно обращаться к учетным системам налоговых органов и получать оттуда различную информацию, например, сведения из лицевых счетов, о состоянии расчетов с бюджетов, подать и заполнить декларацию, записаться на прием к руководителю, написать заявление в электронном виде на совершение административных процедур. Электронныя сістэмы гэта не толькі зручна, гэта яшчэ доступ суб'ектаў бізнесу да інфармацыі і магчымасць адсачыць сваіх кліентаў, наколькі бяспечна з імі весці бізнес. Акрамя таго, сёння актыўна развіваюцца сервісы і для фізічных асоб. На сегодняшний день ведутся работы и планируется в 2018 году физическим лицам только по логину и паролю, который бесплатно выдается в любой налоговой инспекции, получать не только извещение на уплату имущественных налогов, подоходного налога, но и также подавать декларации в налоговую инспекцию в электронном виде. Удасканаленне работы падатковай службы дае свой плён, менш парушэнняў і фактаў ухілення ад уплаты падаткаў, больш паступленняў у бюджэт. За 5 месяцаў бягучага года ўдалося спагнаць 476 мільёнаў рублёў, што на 36 мільёнаў больш, чым за аналагічны перыяд леташняга. Да канца года ў Віцебску на базе Кастрычніцкай раённай інспекцыі плануюць адкрыць цэнтр па абслугоўванню плацельшчыкаў, які будзе працаваць па прынцыпе аднаго акна. Самый актуальный вопрос – это имущественные вычеты у физических лиц при числении подоходного налога. Люди строили квартиры по льготному кредиту, до сих пор у них есть вопросы. Второй вопрос – это социальные вычеты, то же самое платное образование и право на это. В основном идут обращения от физлиц по подоходному налогу больше. На втором месте можно определить это обращение от индивидуальных предпринимателей, которые интересуются, ту или иную ставку я имею применить при той или иной системе налогообложения. Потом какие-то критерии определения выручки при упрощенной системе налогообложения. В целом все сводится к изменениям налогового законодательства. Кансультацыя спецыялістаў і адказы на хвалюючыя пытанні можна будзе атрымаць хутка і аператыўна, а гэта ў сваю чаргу будзе стымулам падаткаплацельшчыкам для добраахвотнага выканання сваіх абавязацельстваў. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск. Больш за 40 зямельных участкаў агульнай плошчай звыш 7 гектараў прададзена за аўкцыёны ў Віцебскай вобласці з пачатку года. Іх купілі грамадзяне для будаўніцтва і абслугоўвання жылых дамоў. Найбольш папулярны ў пакупнікоў Віцебскі, Лепельскі, Браслаўскі раёны. У Віцебскім раёне попытам карыстаюцца участкі ў Варонаўскім сельскім савеце. А самы дарагі ў рэгіёне зямельны участак прададзены ў Віцебску. Зараз у вобласці ёсць больш за 6 тысяч зямельных участкаў для будаўніцтва і абслугоўвання жылых дамоў. 500 з іх можна набыць у прыватную ўласнасць на аўкцыёнах. У асноўным участкі размешчаны ў маляўнічых месцах паблізу азёр, рэк і маюць пад'ездныя дарогі, магчымасць падключэння да лініі электраперадач. На сайце Віцебскага абласнога цэнтра маркетынгу размешчана адзіная база дадзеных, дзе можна азнаёміцца з апісаннем участкаў для продажу ў прыватную ўласнасць праз аўкцыёны.